Вітаю ўсіх! Ведаеце, у кожнага народу ёсць такая асоба. Чалавек, чые слова гучыць як голас цэлай нацыі. Вось для Беларусі, без сумневу, гэта Янка Купала. І сёння мы з вамі пагаворым менавіта пра яго. Паспрабуем разабрацца, як так здарылася, што звычайны хлопец, сын селян, якія нават сваёй зямлі не мелі, стаў сапраўдным сімвалам свайго народа. І каб адразу стала зразумела, пра які маштаб ідзе гаворка, давайте проста параўнаем. Ну, вось падумайце. Для Расіі гэта, канешне ж, Пушкін. Для Ўкраіны – Шаўчэнка. А для Беларусі вось такой жа велічыні постаць, такі ж безумоўны сімвал – гэта Янка Купала. Тут нават і спрачацца няма пра што. Так што, разумееце, мы будзем гаварыць не проста пра паэта, пра пісьменніка. Не, Купала – гэта значна больш. Гэта, можна сказаць, цэлая культурная з'ява. Чалавек, які взяў і, па сутнасці, дапамог стварыць сучасную беларускую літаратуру, і мову, і нават у нейкім сэнсе саму нашу нацыянальную свядомасць. Ну што ж, давайте па парадку. Сапраўднае імя нашага героя – Іван Дамінікавіч Луцевіч. А нарадзіўся ён, уявіце сабе, 7 ліпеня 1882 года. І вось што цікава, гэты дзень дакладна супаў са старажытным вельмі прыгожым народным святам – купаллем. Ці ж гэта не знак? Здаецца, сам лёс уже тады падказаў яму яго будучы псеўданім. І адразу ж узнікае пытанне, так, чаму менавіта Купала? Бо гэта ж не проста нейкае прыгожае слова, не, за ім хаваецца вельмі глыбокі, нават сакральны сэнс. А ўся справа, канечне ж, у легендзе, у той самай пра папараць кветку. Памятаеце, паводле павер'я, калі знайсці яе ў чароўную купальскую ноч, то адкрыюцца ўсе таямніцы свету, знойдзеш шчасця. Але вось што важна, Купала шукаў гэтую кветку, але не для сябе. Ён хацеў знайсці яе для ўсіх, для ўсяго свайго народа. І вось гэты псеўданім Купала – гэта і ёсць сімвал яго вялікай місіі. І гэты ягоны пошук, гэты шлях да той самай кветкі шчасця для ўсіх, ён пачаўся яшчэ ў дзяцінстве. Дзяцінстве, якое, скажам шчыра, было вельмі непростым, поўным нястач. Але з іншага боку яно дало яму тое, што не дасць ніякая школа, неверагодны жыццёвы досвед. Так, яго бацькі, Дамінік і Бянігна, былі, як тады казалі, беззямельнымі сялянамі. Уласнай зямлі ў іх не было, таму ўсё жыццё яны арандавалі квалкі зямлі ў розных паноў. Вось атрымлялася, што нарадзіўся Ясь, будучы Купала, у вязынцы, але ён там нават хадзіць не навучыўся, як сям'я ўжо з'ехала. І так усё жыццё – Юзафова, Косіна, Сеніца, пастаянныя пераезды. Зразумела, што ў такіх умовах ні пра якую нармальную сістэмную адукацыю для дзяцей і гаворкі быць не магло. Затое, колькі ўсяго ён пабачыў, колькі розных людзей, розных мясцін, гэта быў сапраўдны універсітэт жыцця. Ну, нейкую пачатковую адукацыю ён всё ж атрымаў. Вучыўся урывкамі то ў так званых дарэктарах, гэта былі такія вандроўныя настаўнікі, то ў народных вучылішчах. Але, на жаль, на гэтым усё і скончылася. 1902 год, страшны год. Спачатку ад цяжкой, проста непасільнай працы памірае бацька. А потым літаральна праз пару месяцаў яшчэ адна трагедія. Шкарляціна забірае малодшага брата і 2 сясцёр. Уявіце, яму ўсяго 20 гадоў, і ён застаецца загалоўнага ў сям'і, якая тут ужо магла быць вучоба. І вось тут пачынаецца самае галоўнае – самаадукацыя. І ведаеце, як сам Купала пра гэта пісаў? Лепш за яго і не скажаш. Прагнасць да ведаў не давала мне спакою. Адно, што засталося, гэта кнігі, і я ім аддаўся усёй душой і сэрцам. І гэта не проста прыгожыя словы. Ён сапраўды чытаў апантана, кожную вольную хвілінку. Добра, але адкуль? Адкуль гэты хлопец, які фактычна не меў адукацыі, браў і веды, і натхнення? Насамрэч, можна вылучыць 3 такія, ведаеце, магутныя крыніцы, якія і вылепілі з яго таго самага паэта. І так, крыніца нумар 1 – гэта, канешне, кнігі. Яму пашчасціла пазнаёміцца з панам Чаховічам, у якога была проста шыкоўная бібліятэка. І вось там Купала адкрыў для сябе ўсю сусветную літаратуру. Крыніца нумар 2 – фальклор. Усе гэтыя народныя казкі, песні, легенды, ён іх проста убіраў сябе як губка.
Ну і нарэшце трэця крыніца – гэта само жыццё. Ён проста глядзеў вакол, на прыроду, на той, як жывуць простыя людзі, і ўсё гэта запісваў у сваёй душы. А наконт фальклору ёсць проста выдатная гісторыя. Вось паслухайце. У іх у маёнтку служыў парабок па прозвішчы Пясляк. І гэты Пясляк быў неверагодным казачнікам. Дык што рабіў малады Ясь? Ён літаральна не адходзіў ад яго ні на крок. Вось як сам Купала пісаў: «Ці пойдзе ён у поле араць, ці едзе на начлег, я заўсёды з ім. Чалавек ходзіць за сахой, а следам за ім, як варона, хаджу я і слухаю». Уяўляеце карціну? Гэта ж паказвае, насколькі глыбока ён быў у гэтай народнай стыхіі. І вось з гэтага ўсяго, з кніг, сказак, з жыцця, з гэтага неверагоднага кактэйлю і пачаў нараджацца сапраўдны паэт. Ну што ж, давайце паглядзім, як ён нарэшце знайшоў свой голас. І вось вам цікавы факт. Першыя свае вершы Купала пісаў па-польску. Ну, гэта было даволі звычайна для тых часоў, але потым была лёсавазначальная сустрэча з пісьменнікам Ядвігіным Ша. І той яму кажа: «А чаму б табе не пісаць па-свойму, па-беларуску?» І гэта спрацавала. А неўзабаве іншы чалавек, Владыслав Самойла, дапамог яму апублікаваць першы верш на беларускай мове. Гэта быў верш «Мужык». І адбылося гэта 15 мая 1905 года. Але сапраўдны выбух, сапраўдны прарыв адбыўся крыху пазней. Пасля рэвалюцыі 1905 года нарэшце знялі забароны на беларускі друк. У Вільні пачала выходзіць легендарная газета «Наша Ніва». І Купала там быў, проста зоркай, друкаваўся ледзь не ў кожным нумары. І вось у 1908 годзе у Петербургу выходзіць яго першы паэтычны зборнік «Жалейка». Ох, і гэта была сапраўдная бомба. Рэакцыя была проста неверагоднай. Звычайныя людзі чыталі і казалі: «Гэта ж пра нас, гэта нашы думкі, нашы пачуцці». Але і крытыкі, нават яны былі ўражаныя. Усе ў адзін голас сказалі: «Усё, у беларускай літаратуры з'явіўся настолькі магутны талант, што можна забыць пра ўсякія там паблажкі на маладасць. Гэта быў ужо сапраўдны сталы майстар». Ну і, зразумела, пасля такога поспеху жыццё самога Купалы змянілася. Спачатку яго запрашаюць на працу ў Вільню, у тую самую нашу Ніву. Але ён адчувае, што ведаў усё равно не хапае, і ён едзе вучыцца. Спачатку ў Петербург, потым у Маскву. І гэтыя гады, праведаны ў культурных сталіцах, сталі неверагодна плённымі. Менавіта тады з-пад яго пяра выходзяць шэдэвры, паэмы «Адвечная песня», «Сон на кургане» і, вядома ж, яго легендарныя п'есы «Паўлінка» і «Раскіданае гняздо». Але, як гэта часта бывае, жыццё — гэта не толькі ўзлёты. Як і ў гісторыі ўсяго беларускага народа ў той час, у лёсе Купалы было шмат трагічных, складаных момантаў. Давайце перайдзем да апошняга перыяду яго жыцця і пагаворам пра яго вечную спадчыну. У 1916 годзе ён ажаніўся з Уладзіславай Станкевіч, потым была служба в арміі, а далей пачалася зусім новая эпоха — савецкая. Купала жыў у Мінску, шмат працаваў. І, здавалася б, усё было добра. Ён атрымліваў афіцыйнае прызнанне, стаў акадэмікам, дэпутатам, нават першым атрымаў званне народнага паэта БССР у 1925 годзе. Але гэта быў вельмі складны час. І ўсё гэтае афіцыйнае прызнанне, на жаль, не ратавала ад ціску і вельмі непростых жыццёвых сітуацый. Калі пачалася вайна, Купала, канешне, пісаў вершы, якія падтрымлялі дух народа. Але яго власнае жыццё абарвалася вельмі раптоўна і трагічна. 28 чэрвеня 1942 года. Ён загінуў у Маскве, у гасцініцы «Масква», пры вельмі загадкавых абставінах, пра якія спрачаюцца і дагэтуль. Толькі праз 20 гадоў, у 1962 яго прах змаглі перавезці ў Мінск. Цяпер ён спачывае на вайсковых могілках, побач са сваім сябрам і яшчэ адным вялікім класікам Якубам Коласам. Але ж паэт не памірае, пакуль жыве ягонае слова. А слова Купалы жыве. Проста удумайцеся в адну лічбу. Яго знакаміты верш «А хто там ідзе»? Ведаеце, на колькі мов яго пераклалі? На 101 мову свету. 101. Это ж проста неверагодны паказчык яго сусветнага глобальнага значэння.
І, канечне, сёння яго імя паўсюль: вуліцы, плошчы, наш галоўны драматычны тэатр, універсітэт у Гродні. А помнікі? Яны стаяць не толькі ў Мінску, яны ёсць у Маскве і нават у Нью-Йорку. У Араў-парку у адным шэрагу з помнікамі Пушкіну, Шаўчэнку, Волту, Вітману. Гэта сапраўднае сусветнае прызнанне. І, ведаеце, ёсць адны радкі, якія, мне здаецца, лепш за ўсё падсумоўваюць яго жыццёвы шлях. Самае цікавае, што Купала напісаў іх пра Тараса Шаўчэнка, але яны ідэальна пасуюць і яму самому. Паслухайце. «Дух збудзіў свайму народу, сваім гучным словам, навучыў любіць свабоду, родны край і мову». Ці не пра яго самога гэта? Гэта ж і ёсць апісанне яго власнай місіі. І всё гэта, увесь гэты шлях падводзіць нас да такога, ведаецца, глобальнага пытання. А што увогуле робіць пісьменніка душой цэлай нацыі? Як гэта адбываецца? Магчыма, увесь сакрэт у тым, каб усё жыццё шукаць тую самую папараць-кветку. Але шукаць яе не для сябе, а для ўсіх.